У эфіры пара, мяне зовут Евген Волошин. Расія вось-вось уцягне Беларусь у пікавую стадыю жудаснай гульні пад назвай вайна. На жаль. І калі я пытаюся ў рознага кшталту экспертаў, а якія будуць наступствы для маіх землякоў, для мірных жыхароў Беларусі, то страшныя рэчы расказваюць, але за кадрам нават не наважваюцца агучваць гэта ў маіх відэа. Таму я павінен сам вам пра гэта расказаць. Вы, напэўна, звярнулі ўвагу, што ў выходныя была сустрэча Лукашэнкі і Пуціна. Асаблівая сустрэча. Доўжылася яна 3 працоўныя дні. І гэтыя дні яны ўвесь час праводзілі разам. Такі вось медовы уікенд і нават больш. Блакітныя залы, шыкоўныя вячэры, сакральная такая сатанісцкая атмасфера, Великая Отечественная вайна. Іншага нічога няма на планеце Зямля, толькі вайна. Самі знішчылі ўжо сотні тысяч людзей, ну не, памінаюць яны подвиг великого народа. Открывалі там нейкі помнік. Ну і, канешне, каб завершыць вот эту сатанісцкую кампазіцыю, новая хакейная лядовая арэна і бясконцыя размовы пра правакацыі Захада супраць іх. Напишите мне ў каментарах, увогуле за 3 гады вы заўважылі хоць одну правакацыю Захада, хоць што-небудзь дробнае, так? Всю смерць нясе Расія, так, і Лукашенко, так, як абсалютны пасобнік гэтага жудасна новага фашысцкага рэжыму. Для чаго, што адбывалася там? Это не была незвычайная сустрэча перад чымсьці важным. Мы гадалі ў 21 годзе, чаму там такія асаблівыя сустрэчы, значыцца, дзесьці ў Сочы, на яхце. Навошта яны сустракаюцца, да чаго рыхтуюцца, пазлы не складваліся. Потым аказалася, што рыхтавалі напад на Украіну і Лукашэнку ламалі праз калена падчас гэтых сустрэчаў. І даламалі. Але тут сітуацыя такая, што Беларусь хочуць уцягнуць паўнавартасна ў вайну, так? У вайсковы наканечнік пераўтварыць. І тут это будзе для Лукашэнкі рана ці позна азначаць все. Не толькі палітычную гібель, все, канец усёй спадчыне. Канешне, яму б гэтага не хацелася, но затое хацелася Пуціну. І вось яго, значыцца, гэта намаўляў, што давай, все, пойдзем рабіцца валадарамі планеты Зямля. Ну і ведаеце, я разумею маньяка Пуціна. Грэх не скарыстацца такой магчымасцю. Злучаныя Штаты Амерыкі ўжо не ведаюць, на чым ставіць прыярытэт, так? На сектары Газа, на дапамозе Ізраілю, так? Нападаць на Іран, ці сканцэнтравацца на Украіне. Украіна, на жаль, не на першым месцы для іх. Все можна было вырашыць ва Украіне яшчэ ў 22-м годзе, но ў 23-м. Ну, просто страцілі все магчымасці. Пад сабой падпілавалі сук. Еўразвяз паказаў, што яны абяцалі 100 тысячаў снарадаў, змаглі там вырабіць 28 тысячаў. Менш, чым Расіі змаглі паставіць там Іран і Паўночная Карэя. Ну, Захад праявіў абсалютную слабасць, паказаў, што ён у жудасным крызісе. Яны рыхтуюцца да вайны з Расіяй, называючы там то 27-й, то 44-й, то 50-й год. Ну, грэх, разумееце, не скарыстацца прамашкамі лаха. І, канешне, Пуцін паспрабуе гэта зрабіць. І все, в прынцыпе, для гэтага падрыхтавана. Плацдарм гатовы. І калі Лукашенко пачне гуляць у баланс, а ён жа майстар баланса, то не, тады это можа сапсаваць гэтыя планы. Ну, дарэчы, тут не толькі размова пра Захад, тут размова і пра напад на Украіну. Все-таки Украіна спакуслівы кавалачак Кіева, ты блізка з Беларусі. Можна паспрабаваць, Украіна саслабела. Зараз якраз не паступае падтрымка ад ЗША. Все кажуць, што мы вось наступствы. Куралесяць самі украінцы. Прайграюць у інфармацыйнай вайне. Там бардак пачынаецца і хаос. Як не скарыстацца такой магчымасцю, такі спрыяльны момант? На жаль для Беларусі, бо для Беларусі это сапраўдная катастрофа. Ну і вось Лукашенко там у Піцеры праходзіў свой асаблівы тэст.
Калі ён яго не прайшоў, то вось выбары, хоць яны і парламенцкія, ідэальны час дэстабілізаваць сітуацыю і, ў прынцыпе, яго прыбраць. Схемы, значыцца, як кіраванне беларускай тэрыторыяй будзе ажыццяўляцца, яны добра вядомыя. Ёсць некалькі варыянтаў. Па-першае, прарасійская групоўка Карпенкова, Вальфовіча, яна гатова, яны толькі за, это ж вяршыня іхных кар'ераў. Яны гатовыя заняцца, но людзі не вельмі папулярныя. Ёсць варыянты іншы. У апісанні да гэтага роліка можаце паглядзець відэа, прывесці больш папулярную асобу з Масквы, кшталту Румаса. Но, можа быць, это не самы спрыяльны варыянт, скажам так, для вайны. Ну, як бы там ни было, што там будзе з Лукашэнкам, ну, это проста цікава ў якасці навінаў. Румас, не Румас, все адно Беларусю кіруюць маскалі. Давайте шчыра пра гэта гаварыць. Ну, акупіраваная тэрыторыя, несвабодная, сатэліт, там, васал, называйце як хочаце. Маскалі тут могуць рабіць тое, што яны захочуць. І калі пачнецца вайна, не думайце, што яны проста, разумееце, праз Беларусь пройдуць, потым вернуцца, і нікога гэта не закране. На жаль, наступствы. Вот это жудасная рэч. Я зараз пералічу. Глядзіце, ўжо ніхто не спрачаецца, што будзе вайна. Тут у еўразвязе ўжо рыхтуюцца, што будуць ракетныя ўдары па ўсёй тэрыторыі еўразвяза, разумееце, можа і па Партугаліі, ну, все вельмі сур'ёзна. Ракетныя ўдары ў значнай ступені, як вы разумееце. Ракеты паляцяць з тэрыторыі Беларусі, так? Альбо будуць запускацца там самалётамі над Беларуссю, туды, у еўразвяз. І все, будзе сур'ёзная вайна. І што яны зробяць? Яны мабілізуюць пад корань усіх беларускіх мужикоў. Уцякаць не будзе куды. Межы будуць закрытыя з Захадам і там з Літвой, Польшай. Ну, ва Ўкраіну праблематычна будзе уцякаць, мякка кажучы. У глыб Расіі таксама не прапусцяць. Всіх згрыбуць, всіх мабілізуюць. Так зрабілі на акупаваных тэрыторыях Украіны. ЛНР, ДНР, это зразумела, вы чулі, як у лютым 22 года, в сакавіку, красавіку просто адлоўлівалі мужикоў на вуліцах і всіх, як гарматнае мяса, кідалі ў войска. Нават Марыупольшчына, Херсоншчына, частка Запорожскай вобласці, всіх мужикоў, неважна якіх ты поглядаў, на фронт гарматным мясам. Ёсць статыстыка, ёсць інфармацыя ад Пуціна, што зараз на тэрыторыі, на акупіраваных тэрыторыях Украіны, ён это Расіяй, правда, называе, ну, 20%, усяго расейцаў там блізу 600 тысяч. Цяжка праверыць гэтую лічбу, но давайте так прыкладна на яе арыентавацца. 20% это мабілізаваныя з тэрыторый, з акупаваных тэрыторый Украіны. Можете сабе уявіць, так? Это 120 тысяч чалавек. Ужо з гэтых мабілізаваных загінула не менш за 50 тысячаў, а яшчэ калекі, значыцца, людзі цяжка параненыя, все, якія ваяваць не могуць там хадзіць, так? Не тое, што ваяваць. І в дадзены момант яшчэ 120 тысячаў ваюе. Можете сабе уявіць. Беларусь большая па тэрыторыі, вайна будзе яшчэ больш знішчальная, яны мабілізуюць, разумееце, всіх. І яны, маскалі, разумеюць, што беларус, ён супраць этой вайны. Нармальны сярэднестатыстычны беларус. Што ён лепш ужо ў такой сітуацыі разверне зброю супраць самога маскаля, пяройдзе за украінцаў і гэтак далей. Яны падрыхтаваныя на гэты выпадак, абсалютна. Схемы абкатаныя. Заводзіцца пэўны вайсковы кантынгент расійскі, асабліва там камандзіры такого сярэдняга звяна, скажам так. Все, контингент это беларускія мабілізаваныя, перамешваюцца з маскалямі, складана змовіцца, складана, каб все это подраздзяленне там перайшло на чыйсьці бок там ці развернули зброю супраць заградатрадаў. Заградатрады, розныя там кадыраўцы, да, з гэтым выдатна спраўляюцца. Таксама все за табой, адступаеш, труп, расстрэл там і гэтак далей. Складана выкруціцца з такой сітуацыі, складана перайсці на чыйсьці бок і ўвогуле выжыць у такой сітуацыі. Ну і вы самі разумееце, што такіх мабілізаваных могуць быць
сотні тисяч мінімум, і з яких значна частка попросту може загинути, тому що вона просто гарматне м'ясо. Не будуть для білорусів російці ставити інакше, вони своїх людей не шкодують. І ось які наступства можуть бути, і вже хутко для Білорусі згребуть усіх мужиків і знищать їх пашками як гарматне м'ясо. Схему я вам описав. Страты мы можем понести таким чином, не ведаю, десятки, сотни тысяч людей. Сотни тысяч людей запросто. Сябры, другое наступство. Некоторые лічаць, военные будут поміж собой разбираться, не будут же там натовцы бить ракетами по Минску, по жилых домах, по спальных районах, наприклад. Сябры, я б не був так упевнений, я упевнений, що будуть, і ось чому. З-за особливості, що вельми часто москалі маскируют свой войсковый контингент, разумеется, в этих жилых забудовах. Это ж вядомый факт. Помылки супрацьпаветранай обороны, ракета бах полетела у жылы район. На жаль, нельга будзе гэтага пазбегнуць. Я думаю, што яшчэ жывыя людзі, якія маленькімі дзецьмі, помняць, як у 1939 годзе у нас ж другая сусветная вайна ў Беларусі пачалася ў 1 верасня 1939 года, бомбілі Баранавічы, Брэст, Гародню. І яны помняць, в прынцыпе, людзі, так? Ці там пазнейшыя гады, у чэрвені 41-го, калі немцы напали. Что это такое, вот это бомбардование, да, жудасное, ковровые бомбардировки, так званые, калі все знішаюць. Я думаю, что тыя жудасці давядзецца перажыць, толькі бомбы уже такія будуць больш сучасныя, кіраваныя бомбы. А таксама тэхналогіі памяняліся. Вось вам, калі ласка, перспектыва ядравых удараў. Лукашенко ж ядравай дубінай з Пуцінам у Беларусі размахваюць. Яны ж абяцалі мігранцкі крызіс, калі ласка, атрымай. Абяцалі, што Кузькіну маць пакажуць там і ў краіне, і всім, і всіх на месца паставяць. Бо все кругом правакацыі ж рыхтуюцца, а яны святыя. Наце атрымаеце. Я пра ядравую зброю абяцаюць, я баюся, што і запусцяць яе з Беларусі. Прылеціць адказ. І мы маем прыклад у гісторыі, што на Хірасіму і Нагасакі скинули бомбы магутнасцю 33 кілатоны. Загинули 140 тысяч людей. Сучасны тактычны ядравы зарад до 100 кілатон. Самі падлічыце і паглядзіце, якія могуць быць наступствы і колькі людзей могуць загінуць. Трэцяе. Калі ў Беларусь зноўку вернуцца вось гэтыя кадыраўцы, шмадыраўцы, москалі, адным словам, розных масцей, то будзе не так, як было ў 22-м годзе, што яны асабліва не высоўваліся. Так? Была дамоўленасць у Лукашэнкі з Пуціным, што каб там не ўзбударажыць беларусаў, там не папсаваць планы нападу на Украіну, яны ж спадзяваліся за 3 дні ўсё взяць, каб сядзелі ніжэй травы. Но зараз, калі пачнецца хаос, калі пачнецца ўжо такая буйная вайна з замахам там на всю Еўропу, і, ведаеце, тут ужо ніхто Лукашэнку слухаць не будзе. Я думаю, што і Лукашэнку гэтага ліквідзіруюць і прыбяруць. І тут яны будуць рабіць все, што ім хочацца, займацца марадзёрствам, гвалціць жанчын. Запросто прыедуць, разумееце, выкінулі людзей з катэджа шыкоўнага, так? Пакінуць голымі і босамі. Можа быць, расстраляюць, можа быць, не расстраляюць. Забяруць это сабе, транспартныя сродкі. Это все адбывалася ў Бучы. Я сам не быў сведкам акупацыі Бучы, бываў там пасля, бачыў гэтыя дамы, заходзіў у гэтыя дамы, дзе пабывалі маскалі, адкуль выкідвалі людзей, а жыхароў там расстрэльвалі. Вот такая гісторыя. Все адно пакінуць голымі і босамі. Я скажу вам, все адно справа будзе ісці да таго, што нават тыя людзі, што любілі Расею, маскаля зненавідзяць назаўжды. Ёсць яшчэ горшы варыянт. Калі вайна все-таки нейкім цудам найбліжэйшы год
не разгарыцца. Но все одно расейцы будуць да яе рыхтавацца, захад будзе да яе рыхтавацца. Ну вот такую яны бяруць стратэгію. Тады ім патрэбна будзе все, каб просто это быў стэрыльны вайсковы плацдарм Беларусь. І тут распачнуцца рэпрэсіі. Баюся, што это могуць быць рэпрэсіі горшыя, чым у 30-х годах, горш, чым сталінскія. Таму што ж Пуціна і Сталіна шмарыць пераплюнуць, хоча круцейшым быць, чым Сталін. Ну, мы маем просто, разумееце, статыстыку, так? Уявіце сабе, што за часам сталінскіх рэпрэсій толькі 215, а насельніцтва Беларусі было, давайте так, што вот тут пасля 1 верасня 1939 года насельніцтва Беларусі было 10,5 мільёнаў чалавек. Ну, атрымліваецца, што сёння, напрыклад, 9 мільёнаў чалавек. Ну, плюс-мінус супастаўныя лічбы, так? Дык вось, падлічыце самі, 215 тысяч чалавек за часамі вот, камуністаў падчас сталінскіх рэпрэсій былі, это паводле афіцыйных звестак толькі, былі дэпартаваныя з Беларусі. Не толькі крымскія татары і чачэнцы, беларусаў таксама. А ўсяго рэпрэсавана было, паводле афіцыйных лічбаў, ад 250 до 600 тысяч чалавек. Мінімум, это мінімальная лічба. 600 тысяч рэпрэсаваных – это мінімальная лічба, шановныя сябры. Это то, што лукашэнкаўцы нам сёння даюць, у разы можа быць большая лічба. Ну і сярод гэтых рэпрэсаваных, як вы разумееце, добра, калі палова выжыла. Я думаю, што забітых было сотні тысяч людзей. Это самае можа нас і зараз чакаць. Абсалютна. Як вынішчаць беларусаў, у маскалёў цудоўны досвед. Я вот вам расказаў зараз пра сталінскія рэпрэсіі, нагадаў, так? Ну, нагадаю з гісторыі, добра. Крывавы потоп і 1654-1667 год. Вайна, значыцца, з маскалямі, цар Алексей Михайлович. Калі проста беларусаў генацыд пад корань вынішчалі нашых людзей, в некаторых гарадах просто не заставалася людзей, фактычна не заставалася, у Віцебску, напрыклад. І всю інтэлігенцыю выслалі ў Маскву, беларусы там навучылі маскалёў не окаць, а акаць на беларускі манер. І з таго часу увогуле ў беларускіх гарадах этнічны склад насельніцтва змяніўся, таму што ўсіх вынішчылі, і тады вот яўрэі сталі дамінаваць у беларускіх гарадах. Зазірніце толькі ў гісторыю. Вы ведаеце, калі я кажу пра все гэтыя рэчы, шмат хто пярэчыць, да ты што там і гэтак далей. Мне намеснік камандзіра палка Каліноўска Вадзім Кабанчук расказаў гісторыю, што ў 2017 годзе ён знаходзіўся ў Мар'інцы, і яны будавалі лініі абароны. Выкопвалі і значыцца, бярвеннямі, дрэвам фарміравалі, значыцца, вот эту лінію абароны. І прыбеглі нейкія мясцовыя людзі, да што вы творите? Как? Это же какая-то береза крымская или рымская. Как вы смеете? Какое бездушие, невежество. Ну і што, і кажа, вот Вадзім Кабанчук кажа, ну і паглядзі сёння, дзе тая крымская бяроза. Паглядзі на Мар'інку, там все, там пейзажы месяца, Мар'інкі няма. Все вынішчана. Ні людзей, ні машын, ні дамоў, ні крымскай бярозы. Людзі нават падумаць не маглі, не верылі, што это магчыма. Ну, на жаль, тое ж самае можа здарыцца з Беларусю і беларусамі. Но я ўжо перастаю апісваць усе гэтыя жудасці. Вы ведаеце, напішыце, калі ласка, ў каментарах, як можна пазбегнуць падобнай перспектывы, бо я ўжо гэтага не разумею. Так, все гавораць пра вайну, яна будзе. Беларусь, вот это вот плацдарм вайсковы, так, не раз у гісторыі ўжо здаралася, што тут нашых людзей проста перамалывала. Тое самае можа адбыцца і зараз. Калі вы ведаеце, як можна гэтага пазбегнуць, раскажыце, калі ласка. Бо тое, што сёння робіць Лукашенко і вот это вот лукашэнкаўскія падонкі і здраднікі, гэта тое, каб уцягнуць нас у жудасную мясарубку. Сябры,
Што магу я тут пазітыўнага вам сказаць, так? Я таксама спадзяюся, што ўсё-такі пазбегнуць падобных сцэнараў магчыма. У ранейшых відэа я апісваў гэтыя сцэнары. Давайте сачыць за вот этим вот 25 сакавіка, што тут у Беларусі будзе адбывацца. Давайте паглядзім, што там у Расіі. Можа быць, гэту пуцінскую мумію там змогуць ліквідзіраваць, і мы будзем это святкаваць, радавацца і рыхтавацца да вяртання дадому, хто не дома. Ну так я не ведаю. Я думаю, што абсалютна рэальны сцэнар, што беларусаў могуць знішчыць мільёнамі. Добра, што ёсць Гасподзь, і все-таки, што это смерць, это не конец, і што ёсць жыццё вечнае. Амен.